Да іншых тэм. 7 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Суд Гомельскага района паставіў кропку ў гучнай справе. Летам мінулага года жыхар Добрушскага района ў нецвярозым стане збіў дваіх дзяцей. Адно атрымала цяжкія цялесныя пашкоджанні, другое дзіця загінула. Мужчына сваю віну прызнаў. Прыгавор можа быць абскарджаны і апратэставаны ў апеляцыйным парадку. Также к обвиняемым применены меры принудительного лечения от алкоголизма. Хотелось бы отметить, что ранее обвиняемый осуждался к наказанию в виде лишения свободы за совершение аналогичного преступления, в котором двое несовершеннолетних погибли и одному были причинены тяжкие телесные повреждения. Судом удовлетворены гражданские иски о материальном взыскании морального вреда потерпевшим. Праваахоўнікі нагадваюць аб недапушчальнасці нецвярозага ваджэння, выкананне правілаў дарожнага руху, абавязак вадзіцеляў і пешаходаў.